Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 16. У якім канцлер Сіг'е больш чым адзін раз шукаў звон. Немагчыма апісаць тое ўражанне, якое гэтыя некалькі слоў зрабілі на Людовіка XIII. Ён папераменна бялеў і чырванеў, і кардынал адразу зразумеў, што адным ударам вярнуў сабе ўжо страчаную пазіцыю. «Бекінгем у Парыжы!» — усклікнуў кароль. «І навошта ён прыехаў?» «Безумоўна, каб змовіцца з вашымі ворагамі, гуенотамі і іспанцамі». «Не, каб яго чорт узяў, не! Каб змовіцца супраць майго гонару разам са спадарняй дэ Шаўрос, спадарняй дэ Лангвіль і Кандэ». «О, пане, якая думка! Каралева занадта дабрадзейная і за таго ж любіць вашу вялікасць». «Жанчына слабая, спадар кардынал», — адказаў кароль. «Што да яе любові да мяне, то тут у мяне ёсць сваё меркаванне». «Я ўсё роўна сцвярджаю», — сказаў кардынал, «што герцаг Бекінгем прыехаў у Парыж выключна з палітычнай мэтай». «А я ўпэўнены, што ён прыехаў зусім з іншай мэтай, спадар кардынал. Але калі каралева вінаватая, няхай яна трымціць». «Шчыра кажучы, пане», — сказаў кардынал, «якую б агіду не выклікала ў мяне неабходнасць звяртаць думкі да такой здрады, ваша вялікасць прымушае мяне думаць менавіта пра гэта. Спадарыня дэ Ленуа, якую я, паводле вашага загаду, неаднаразова дапытваў, сёння раніцай паведаміла мне, што пазаўчора каралева лягла вельмі позна, што сёння раніцай яна шмат плакала і што ўвесь дзень пісала». «Так яно і ёсць!» — закрычаў кароль. «Безумоўна, яму! Кардынал, я хачу мець лісты каралевы!» «Але як іх атрымаць, пане? Мне здаецца, што ні ваша вялікасць, ні я не можам узяць на сябе такое заданне». «А як паступілі з жонкай маршала Данкра?» — ускіпеў кароль. «Спачатку ператрусілі ўсе яе шафы, а потым і яе саму». «Жонка маршала Данкра была не больш, чым жонка маршала, пане. Фларэнтыйская авантурыстка і толькі. У той жа час, як ваша ўзвышаная жонка, гэта Ганна Аўстрыйская, каралева Францыі, адна з найвялікшых прынцэс у свеце. Гэта не робіць яе менш вінаватай, пане герцаг. Чым вышэйшае месца, з якога яна ўпала, тым больш ганебным ёсць яе падзенне. Да таго ж, я ўжо даўно вырашыў пакончыць з усімі гэтымі дробнымі палітычнымі і любоўнымі інтрыгамі. Побач з ёй ёсць нейкі Лапорт». «Так, Лапорт, які, па-мойму, і з'яўляецца асноўным механізмам усёй гэтай змовы. Я не хаваю гэтага, пане», — адказаў кардынал. «Дык значыць вы, як і я, лічыце, што яна мне здраджвае?» — запытаўся кароль. «Я лічу і паўтараю вашай вялікасці, што каралева змовілася супраць вашай улады, але я не сказаў, што супраць вашага гонару». «А я вам кажу, што і супраць таго, і супраць другога. Я кажу вам, што каралева мяне не любіць. Я кажу вам, што яна любіць іншага. Я кажу вам, што яна любіць гэтага жахлівага Бекінгема. Чаму вы не арыштавалі яго, пакуль ён быў у Парыжы?» «Арышт герцага? Арышт першага міністра караля Карла I?» — усклікнуў кардынал. «Пане, падумайце, які б гэта быў скандал. А калі падазрэнні вашай вялікасці, у якіх я ўсё яшчэ сумняюся, апынуцца праўдзівымі, якая жахлівая сенсацыя, які яшчэ большы скандал. Але ж ён паводзіў сябе як прыйдзісвет, як злодзей. Яго трэба было...» Людовік XIII раптоўна спыніўся, жахнуўшыся таго, што ледзь не вымавіў. Рышэльё выцягнуў шыю, чакаючы пачуць гэтае слова, але дарэмна. Яно застыла на вуснах караля. «Яго трэба было?» «Нічога», — сказаў кароль. «Нічога. Але пакуль ён быў у Парыжы, вы, вядома, не выпускалі яго з-пад нагляду?» «Не выпускаў, пане». «Дзе ён жыў?» «На вуліцы дэ ля Арп, нумар 75». «Дзе гэта?» «Побач з Люксембургскім палацам». «І вы ўпэўненыя, што каралева і ён не бачыліся?» «Я лічу, пане, што каралева занадта свядомая свайго абавязку.
Але яны перапісваліся. Яна пісала яму ўвесь дзень: «Спадар кардынал, я патрабую гэтыя лісты». Пане, нягледзячы на... Пане герцаг, любым коштам я павінен іх атрымаць. Я ўсё ж такі прашу вашу вялікасць улічыць... Значыць, вы таксама далучыліся да тых, хто здраджвае мне, усклікнуў кароль. Вы таксама супраціўляецеся маёй волі. Вы таксама ў змове з Іспаніяй і Англіяй, са спадарняй дышоў роз і каралевай. Пане, уздыхнуў кардынал, я ніколі не думаў, што магу падпасці пад такі недавер. Спадар кардынал, вы чулі мяне. Я хачу мець гэтыя лісты. Ёсць толькі адзін спосаб. Які? Даручыць гэтую місію спадару Серг'е, канцлеру. Гэта цалкам уваходзіць у яго абавязкі. Няхай яго паклічуць неадкладна. Хутчэй за ўсё, ён у мяне ў пакоях. Я запрасіў яго прыйсці, і калі я прыйшоў у Лувр, загадаў, каб яго затрымалі там да майго вяртання. Няхай яго паклічуць зараз жа. Загады вашай вялікасці будуць выкананы, але... Але што? Але каралева можа адмовіцца падпарадкоўвацца. Маім загадам? Так, калі яна не будзе ведаць, што яны заходзяць ад караля. Што ж, каб у яе не было ў гэтым сумневу, я сам пайду і паведамлю ёй. Ваша вялікасць будзе памятаць, што я зрабіў усё магчымае, каб прадухіліць гэты разрыў. Так, герцаг, так. Я ведаю, што вы мяккія да каралевы, занадта мяккія, магчыма. Папярэджваю вас, што калі-небудзь нам давядзецца пагаварыць пра гэта. Калі заўгодна вашай вялікасці. Але я заўсёды буду шчаслівы і ганарлівы, пане, ахвяраваць сабой дзеля гармоніі, якую я жадаю бачыць паміж вамі і каралевай Францыі. Вельмі добра, кардынал, вельмі добра. Але пакуль што выклічце спадара канцлера, а я пайду да каралевы. І Луі XIII, адчыніўшы дзверы, якія злучалі яго пакоі з пакоямі Ганны Аўстрыйскай, накіраваўся па калідоры. Каралева знаходзілася сярод сваіх прыдворных дам. Спадарыні де Гіто, спадарыні де Сабле, спадарыні де Манбазон і спадарыні де Гімене. У куце сядзела яе іспанская спадарожніца Эстэфанія. Спадарыня де Гімене чытала ўголас, і ўсе слухалі яе з увагай, акрамя самой каралевы, якая, наадварот, загадала гэтае чытанне менавіта для таго, каб мець магчымасць, удаючы, што слухае, працягваць плесці нітку сваіх уласных думак. Гэтыя думкі, хоць і азораныя апошнімі водбліскамі кахання, усё ж былі сумнымі. Ганна Аўстрыйская, пазбаўленая даверу мужа, пераследаваная нянавісцю кардынала, які не мог дараваць ёй тое, што яна адхіліла яго асабістыя пачуцці, мела перад вачымі прыклад каралевы маці, якую гэтая нянавісць гняла ўсё жыццё. Хоць, калі верыць мемуарам таго часу, Марыя Медычы пачынала з таго, што аддала кардыналу тое пачуццё, у якім Ганна Аўстрыйская заўсёды яму адмаўляла. Ганна Аўстрыйская бачыла, як падаюць вакол яе самыя адданыя слугі, яе самыя блізкія даверныя асобы, яе дарагія сябры. Як усе няшчасныя людзі, надзеленыя фатальнай здольнасцю, яна прыносіла няшчасце ўсім, да каго дакраналася. Яе сяброўства было гібельным знакам, які наклікаў пераслед. Спадарня де Шеўроз і спадарня де Берне былі сасланыя, а Лапорт нават не хаваў ад сваёй гаспадыні, што ў любы момант можа быць арыштаваны. Менавіта ў гэтую хвіліну, калі яна была пагружаная ў свае самыя цёмныя роздумы, дзверы пакоя адчыніліся і ўвайшоў кароль. Чытальніца імгненна змоўкла. Усе дамы падняліся, і ў пакоі запанавала глыбокая цішыня. Што да караля, ён не зрабіў ніякага знаку ветлівасці, а проста спыніўся перад каралевай. «Спадарыня», — сказаў ён, — «вы зараз прымеце канцлера, які паведаміць вам некаторыя рэчы, з якімі я даручыў яму вас азнаёміць». Няшчасная каралева, якую ўвесь час пагражалі развесці, саслаць або нават судзіць, збялеўшая пад пластом румянаў, не змагла стрымацца і прамармытала. «Але навошта гэты візіт, пане? Што можа паведаміць мне канцлер, чаго ваша вялікасць не можа сказаць сам?» Кароль развярнуўся на абцасах, не адказаўшы, і ў той жа момант капітан гвардыі спадар де Гіто абвясціў аб прыбыцці канцлера.
Калі канцлер з'явіўся, кароль ужо выйшаў праз іншыя дзверы. Канцлер увайшоў, напалову усміхаючыся, напалову чырванеючы. Паколькі, хутчэй за ўсё, мы яшчэ не раз сустрэнем яго ў нашай гісторыі, будзе карысна адразу пазнаёміць чытачоў з гэтым чалавекам. Гэты канцлер, у пэўным сэнсе, быў даволі прыемным чалавекам. Дэрош Лемаль, канонік Нотр-Дама, калісьці прадставіў П'ера Сігье яго правялебнасці як надзвычайна божнага чалавека. Кардынал даверыўся яму, і гэта прынесла яму выгаду. Існуе шмат гісторый пра гэтага чалавека, і адна з іх асабліва цікавая. Пасля бурнай маладосці ён сышоў у манастыр, каб хаця б на пэўны час адкупіць грахі юнацтва. Але, увайшоўшы ў гэтае святое месца, бедны пакутнік не змог зачыніць за сабой дзверы настолькі шчыльна, каб не прапусціць туды тыя самыя жарсці, ад якіх ён уцякаў. Яны неадступна яго атакавалі, і настаяцель, якому ён прызнаўся ў сваёй няшчаснай барацьбе, параіў яму, калі спакуса будзе асабліва моцнай, хапацца за вяроўку звана і званіць з усёй сілы. На гэтае гучанне усе манахі павінны былі збірацца на малітву, каб дапамагчы брату пераадолець д'ябальскую спакусу. Гэтая парада падалася будучаму канцлеру вельмі слушнай. Ён заклікаў злога духа да бою з дапамогай бясконцых малітваў усіх манахаў. Але д'ябал не спяшаўся заступаць месца, у якім ужо ўсталяваў свой гарнізон. Чым больш манахі маліліся, тым больш д'ябал узмацняў спакусы. У выніку дзень і ноч званілі званы, абвяшчаючы пра найвялікшую руплівасць пакутніка. Манахі не мелі ні хвіліны спакою. Днём яны цэлы час узбягалі і спускаліся па сходах, вядучых у капліцу. Уначы, акрамя вечаровых і ранішніх малітваў, ім даводзілася яшчэ разоў 20 скакаць з ложкаў і класці сяніц на падлогу сваіх келляў. Ніхто не ведае, хто здаўся першым, д'ябал ці манахі, але праз 3 месяцы пакутнік выйшаў з манастыра з рэпутацыяй найжудаснейшага апантанага, які калі-небудзь існаваў. Пасля выхаду з манастыра ён пайшоў у парыжскі парламент, заняў пасаду прэзідэнта замест свайго дзядзькі, далучыўся да прыхільнікаў кардынала, што паказвала яго вялікую дальнабачнасць, стаў канцлерам, запалам служыў кардыналу ў яго ненавісці да каралевы маці і ў помсце супраць Ганны Аўстрыйскай. Ён падганяў суддзяў у справе Шале, падтрымліваў палітычныя атакі спадара дэ ла Фема, галоўнага следчага Францыі, і, нарэшце, атрымаў поўны давер кардынала. Давер, які ён цалкам заслужыў. Таму менавіта ён з'явіўся ў пакоі каралевы з гэтым асаблівым даручэннем. Калі канцлер увайшоў, каралева яшчэ стаяла. Але ледзь заўважыўшы яго, яна зноў апусцілася ў сваё крэсла і знакам загадала сваім дамам ізноў заняць свае падушкі і крэслы, пасля чаго з вышэйшай пагардай сказала: «Што вам трэба, спадар? З якой мэтай вы з'яўляецеся тут?» «Каб у імя караля і не парушаючы павагі, якую я маю да вашай вялікасці, — адказаў ён, — правесці дбайны агляд усіх вашых лістоў». «Як, спадар? Дасканалы агляд маіх лістоў? Маіх? Гэта сапраўдная абраза!» «Будзьце ласкавыя дараваць мне, пані», — адказаў канцлер. «Але ў дадзеным выпадку я толькі інструмент, якім карыстаецца кароль. Хіба ваша вялікасць не бачылася з яго вялікасцю толькі што? Хіба ён сам не папярэдзіў я вас пра гэты візіт?» «Шукайце, спадар, значыць, я злачынка, як падаецца», — крыкнула каралева. «Эстэфанія, перадай яму ключы ад маіх шуфлядак і сталоў». Канцлер прайшоўся па тых частках мэблі, якія назвала каралева. Але ён выдатна разумеў, што такі важны ліст, як той, што яна напісала сёння, яна ў шуфляду не паклала б. Калі канцлер адчыніў шуфляды сакратэра ўжо разоў 20, стала неабходным, якой бы нясмеласцю ён не быў ахоплены, перайсці да галоўнай часткі даручэння, а менавіта да ператрусу самой каралевы. Канцлер наблізіўся да Ганны Аўстрыйскай і, збянтэжаны і відавочна разгублены, сказаў: «Цяпер мне застаецца правесці галоўны агляд». «Што гэта значыць?» — запытала каралева, быццам не разумеючы, ці, хутчэй, не жадаючы разумець.
Яго вялікасць упэўнены, што сёння вы напісалі ліст і ведае, што ён яшчэ не быў адпраўлены. Гэты ліст знаходзіцца не ў вашым сакратэры, не ў вашых сталах, але ён дзесьці павінен быць. Вы асмеліцеся ўзняць руку на сваю каралеву? Усклікнула Ганна Аўстрыйская, выпростваючыся ва ўвесь рост, і загадкава, амаль пагрозліва гледзячы на канцлера. Я верна падданы караля, пані, і я выканую ўсё, што загадвае яго вялікасць. Што ж, гэта праўда, горка прамовіла каралева. Шпіёны кардынала выдатна яго абслужылі. Я сапраўды напісала ліст сёння. Гэты ліст яшчэ не быў адпраўлены, вось ён. І каралева паклала сваю прыгожую руку сабе на грудзі. Тады перадайце мне ліст, пані, сказаў канцлер. Я аддам яго толькі каралю, спадар, адказала Ганна. Калі б кароль жадаў атрымаць ліст асабіста, пані, ён бы запатрабаваў яго сам. Але я паўтараю, мне даручана забраць яго. І калі вы не аддасце яго добраахвотна, ну, тады мне загадана забраць яго сілай. Што? Выгукнула каралева. Так, пані, мяне ўпаўнаважылі шукаць гэты падазроны дакумент нават на вашай вялікасці. Які жах! Крыкнула каралева. Будьце ласкавыя, пані, не ўскладняць сітуацыю. Гэта абуральны гвалт. Вы разумееце гэта, спадар? Гэта загад караля, пані. Даруйце. Я гэтага не пацярплю. Не, лепш я памру. Крыкнула каралева, у якой загарэлася імпэтная кроў Іспаніі і Аўстрыі. Канцлер глыбока пакланіўся, але па яго паводзінах было відавочна, што ён не збіраецца адыходзіць ані крок ад выканання даручэння. Ён падышоў да каралевы з выразам прысуджанага ката, які вымушаны выконваць свой абавязак. У яе вачах з'явіліся слёзы лютасці. Каралева Ганна Аўстрыйская была жанчынай выключнай прыгажосці. Гэтае даручэнне можна было назваць вельмі далікатным. Але каралю, які зайшоў у сваёй рэўнасці да Бекінгема да крайняга пункту, было ўжо не да рэўнасці да іншых. Несумненна, у гэты момант Сіг'е шукаў вачыма вяроўку знакамітага звона, але, не знайшоўшы яе, набраўся рашучасці і падняў рукі да таго месца, дзе, па словах самой каралевы, знаходзіўся ліст. Ганна Аўстрыйская зрабіла крок назад, збялела настолькі, што здавалася мёртвай. Адзіную падтрымку яна знайшла ў століку за сабой, на які аперлася левай рукой, каб не ўпасці. А потым, правай рукой, дрыжачы, як ліст, дастала ліст з грудзей і працягнула яго канцлеру. «Вось, спадар, вось гэты ліст!» — крыкнула каралева надломленым голасам. «Бярыце яго і вызваліце мяне ад вашай агіднай прысутнасці!» Канцлер, які сам дрыжаў ад перажыванняў, што лёгка можна было зразумець, узяў ліст, пакланіўся да зямлі і выйшаў. Дзверы яшчэ не паспелі зачыніцца за ім, як каралева, паўабамлеўшы, упала ў абдымкі сваіх прыдворных дам. Канцлер данёс ліст каралю, так і не прачытаўшы ніводнага слова. Кароль узяў яго дрыжачай рукой, пачаў шукаць адрас, якога не было, збялеў, павольна разгарнуў і, пабачыўшы ўжо ў першых радках, што ён адрасаваны каралю Іспаніі, стаў чытаць яго хутка. Гэта быў усяго толькі план палітычнага наступу на кардынала. Каралева заклікала свайго брата і імператара Аўстрыі паказаць, што яны абураныя палітыкай Рышэльё, як, уласна, і было насамрэч. Бо вось ужо шмат гадоў кардынал рабіў усё магчымае для прыніжэння дома Габсбургаў. Яна прасіла іх абвясціць вайну Францыі і патрабаваць адстаўкі кардынала як умову міру. Аднак у лісце не было ніводнага слова пра каханне. Кароль, несказана ўзрадаваны, пацікавіўся, ці знаходзіцца кардынал яшчэ ў Луўры. Яму адказалі, што яго правялебнасць чакае загаду яго вялікасці ў працоўным кабінеце. Кароль адразу ж накіраваўся туды. «Ну што, герцаг?» — сказаў ён. «Вы мелі рацыю, а я памыляўся. Гэта чыстая палітыка. У лісце няма ні намёку на каханне. Затое пра вас там вельмі шмат гаворыцца». Кардынал узяў ліст і прачытаў яго з максімальнай увагай. Дайшоўшы да канца, ён прачытаў яго яшчэ раз. «Ну, пане»,
сказаў ён. Вы бачыце, да чаго даходзяць мае ворагі. Яны пагражаюць вам 2 войнамі, калі вы не адправіце мяне ў адстаўку. На вашым месцы, пане, шчыра кажучы, я б саступіў такой моцнай пагрозе. Што вы хочаце сказаць, герцаг? Я хачу сказаць, пане, што мае сілы ўжо на зыходзе, і я не ўпэўнены, што вытрымаю цяжар аблогі Ла-Рашэля. Гэта справа для сапраўднага ваяра, для спадароў дэ Кандэ, дэ Басамп'ера ці любога іншага годнага генерала. А я чалавек царквы, заўсёды адцягнуты ад свайго сапраўднага паклікання, каб займацца тым, што мне не ўласціва. Вы адчувалі б сябе шчаслівей унутры краіны, пане, і я ўпэўнены, што і за яе межамі вы б здабылі большую славу. Спадар кардынал, сказаў кароль, я вас разумею. Усе, хто згадваецца ў гэтым лісце, будуць пакараныя паводле заслуг, уключаючы каралеву. Што вы кажаце, пане? Божа барані, каб каралева пацярпела нават найменшае выпрабаванне з-за мяне. Яна заўсёды лічыла мяне сваім ворагам. Пане, хоць ваша вялікасць можа засведчыць, што я заўсёды яе абараняў. Нават перад вамі. Калі б яна сапраўды здрадзіла вам у плане вашага гонару, гэта была б зусім іншая справа. Тады я сам бы сказаў, ніякай літасці, пане, ніякай літасці вінаватай. Але, на шчасце, нічога такога няма. І ваша вялікасць толькі што атрымала новае пацверджанне гэтаму. Гэта праўда, спадар кардынал, сказаў кароль. Вы зноў мелі рацыю, як заўсёды. Але каралева ўсё адно заслугоўвае майго гневу. Пане, цяпер ужо вы наклікалі яе гнеў. І калі яна нават моцна пакрыўдзіцца, я цалкам зразумею гэта. Ваша вялікасць абышлася з ёй вельмі сурова. Я так буду абыходзіцца за сваімі ворагамі, спадар, і з вашымі таксама, з халодным спакоем заявіў кароль. Незалежна ад іх становішча і ад таго, якая небяспека можа мне пагражаць. Каралева мой вораг, пане, але не ваш. Наадварот, яна адданая, пакорная і бездакорная жонка. Дазвольце мне, пане, заступіцца за яе. Няхай яна спачатку прынізіцца і прыйдзе да мяне. Наадварот, пане, вы павінны падаць прыклад, бо гэта вы нанеслі ёй першую крыўду, падазраючы яе. Што? Каб я першы пайшоў на прымірэнне? Ніколі. Пане, я вас малю. І як жа я павінен зрабіць першы крок? Зрабіце тое, што, як вы ведаеце, прынясе ёй задавальнення. І што ж гэта? Дайце баль. Вы ведаеце, як моцна каралева любіць танцы. Запэўніваю вас, пане, яе крыўда не вытрымае такога жэсту. Спадар кардынал, вы ведаеце, што я не люблю свецкіх забаў. Каралева будзе яшчэ больш вам удзячная, бо яна ведае, што вы не любіце падобныя забавы. Акрамя таго, гэта будзе выдатная магчымасць надзець тыя прыгожыя дыяменты, якія вы падарылі ёй нядаўна, і якія з таго часу яна так і не мела выпадку насіць. Усё ж такі вы падарылі іх ёй на дзень яе нараджэння. Пабачым, спадар кардынал, пабачым, сказаў кароль, які, цешачыся, што знайшоў каралеву вінаватай у тым, што яго мала клапаціла, і не вінаватай у тым, чаго ён баяўся, быў гатовы памірыцца з ёй. Але клянуся гонарам, вы надта мяккія да яе. Пане, пакіньце строгасць сваім міністрам. Міласэрнасць – гэта каралеўская дабрачыннасць. Ужывайце яе, і вы ўбачыце, што атрымаеце з гэтага карысць. Кардынал, пачуўшы, як гадзіннік прабіў 11, нізка пакланіўся, папрасіў караля дазволу адступіцца і настойліва параіў яму прыйсці да згоды з каралевай. Ганна Аўстрыйская, якая пасля канфіскацыі свайго ліста чакала папрокаў, была вельмі здзіўленая, калі на наступны дзень кароль зрабіў спробы памірыцца з ёй. Яе першая рэакцыя была адмоўнай. Яе жаночая годнасць і каралеўскі гонар былі так жорстка зняважаны, што яна не магла адразу саступіць. Але, перакананая парадамі прыдворных дам, яна нарэшце зрабіла выгляд, што пачынае забываць. Кароль скарыстаўся гэтым спрыяльным момантам, каб паведаміць ёй, што збіраецца хутка даць баль. Такія забавы былі рэдкасцю для няшчаснай Ганны Аўстрыйскай. Таму, пачуўшы гэта,
як і прадказваў кардынал, апошнія сляды крыўды зніклі калі не з сэрца, то дык хаця б з твару. Яна запыталася, на які дзень прызначаная гэта імпрэза, але кароль адказаў, што яму яшчэ трэба параіцца з кардыналам. Сапраўды, кароль штодня пытаўся ў кардынала, калі ж адбудзецца баль, і штодня кардынал пад рознымі падставамі адкладаў дакладнае рашэнне. Так прайшло 10 дзён. На 8-й дзень пасля апісаных падзей кардынал атрымаў ліст з лонданскім штэмпелем, які ўтрымліваў усяго некалькі радкоў. Я іх маю, але не магу пакінуць Лондан з недахопу грошай. Дашліце 500 пістоляў, і праз 4-5 дзён пасля іх атрымання я буду ў Парыжы. У той жа дзень, калі кардынал атрымаў гэты ліст, кароль задаў яму сваё звыклае пытанне. Рышыльё палічыў дні на пальцах і сказаў сабе: «Яна кажа, што прыбудзе праз 4-5 дзён пасля атрымання грошай. Перасылка грошай зойме 4-5 дзён, зваротная дарога яшчэ 4-5 дзён, гэта ўжо 10 дзён. Будзем улічваць неспрыяльныя вятры, затрымкі і жаночую слабасць. Атрымаем 12 дзён. Ну, спадар герцаг, вы зрабілі свае падлікі? Так, пане. Сёння 20 верасня. 3 кастрыжніка бурмістры горада даюць баль. Гэта цудоўна супадае, ваша вялікасць. Вы не будзеце выглядаць так, быццам робіце гэта выключна дзеля каралевы. Пасля гэтага кардынал дадаў: «Дарэчы, пане, не забудзьцеся напярэдадні баля сказаць яе вялікасці, што вам хацелася б пабачыць, як на ёй выглядаюць тыя дыяментавыя падвескі».